День добрый. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце мне 8-й з'езд Магілёўскага районного комитета громады вучняў 9 класса объявить открытым. Прошу включить звук. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце мне працягнуць наш з'езд сваёй невялікай прамовай. Паважаныя таварышы дэлегаты, паважаныя слухачы, па-першае, я хочу падзякаваць вам усім за тое, што вы сёння сабраліся на 8-й з'езд грамады. 4 чалавекі гэта, безумоўна, добрая лічба, бо было і 3, было і 2, але 4 чалавекі гэта сярэдняя колькасць у Магілёўскім районным камітэце. Раней мы ўжо праводзілі, калі праводзілі мы агульнапартыйныя з'езды ў Мінску, то у нас было больш за 4 чалавекі патрабавалася. Але былі і з'езды, некалькі з'ездаў было, на якіх прысутнічала і вось як і тут 4 чалавекі. Такі фармат 4 чалавекі, такая колькасць дэлегатаў павінна быць толькі ў мясцовых маштабах, бо калі мы берем агульнапартыйную усю грамаду вучняў, то з 24 чалавек або з 26, я ўжо не памятаю канкрэтную лічбу, 4 чалавекі на агульнапартыйным сходзе гэта не так уж і многа. Яны не, а калі яны яшчэ толькі з аднаго горада ці з адной мясціны, то гэта не можа адлюстроўваць сапраўдныя ідэі, сапраўдныя настроі чальцоў нашага аб'яднання, нашай суполкі. Таму, безумоўна, лепш было, каб 4 чалавекі збіралася ў маштабах аднаго райкама, аднаго гаркама
і гэтак далей. У маштабах адной мясцовасці, але не ўсёй грамады вучняў. І, паважаныя сябры, дазвольце мне выступіць з невялікім дакладам. Дякую. Паважаныя сябры, я ад імя прэзідыума грамады вучняў, як старшыня грамады, вітаю усіх дэлегатаў з'езда з вялікай падзеяй у жыцці Магілёўскага раённага камітэта, 8-м з'ездам райкама. Гэты з'езд павінен стаць пачаткам падрыхтоўкі да 14-го з'езда, агульнапартыйнага з'езда нашай арганізацыі, які па першапачатковых планах кіраўніцтва нашага аб'яднання павінен адбыцца ў наступную пятніцу, 16 сакавіка. 14-й з'езд грамады вучняў зафіксуе ўсе асноўныя дасягненні, што былі здзейсненыя сябрамі арганізацыі. На сходзе павінны будуць прагучаць і даклады сябраў цэнтральнага камітэта, прэзідыума, сакратароў па прапагандзе, фінансава-рэвізійных справах і забаўляльных справах. Шановныя дэлегаты, на сённяшнім мясцовым сходзе дэлегаты маюць разгледзець павестку дня 13-го агульнаарганізацыйнага з'езда грамады вучняў, які адбыўся у студзені, у сярэдзіне студзеня, каб скласці спіс дакладу на 14-й з'езд. Сёння мы павінны зацвердзіць спіс дакладаў чальцоў Магілёўскага райкама, якія будуць агучаны на дадзеным з'ездзе. Паважаныя дэлегаты, неўзабаве на гэтых выходных у Магілёўскім райкаме сярод ягоных чальцоў будуць праведзены мерапрыемствы забаўляльнага і прапагандысцкага напрамкаў. Сярод іх мерапрыемствы прысвечаныя 100-м угодкам стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта падзея стварэння БНР стала увасабленнем незалежнай, вольнай Беларусі. У будучыні мы плануем яшчэ больш мерапрыемстваў на гэту тэму, каб больш і больш чальцоў грамады ведала пра гэты учынак, пра Беларускую Народную Рэспубліку і разумела, што Беларусь сумленная, незалежная і моцная дзяржава, якой яна і з'яўлялася на працягу 20-го і 21-го сённяшняга стагоддзяў. Это учняў грамада, ідеі Марусі пазна. Это учняў грамада, ідеі Марусі пазна. Это учняў грамада. Дякую. Дазвольце мне павіншаваць усіх дзяўчын нашай арганізацыі з вялікім міжнародным жаночым святам 8 сакавіка і пажадаць ім усім здароўя, шчасця, усіх жыццёвых даброт і поспехаў у развіцці нашай арганізацыі. Каб вы, паважаныя, шаноўныя дзяўчыны, вы выбудавалі сваё жыццё так, каб вам не прыходзілася чуць пра нейкія вострыя сацыяльныя пытанні, каб жыццё ваше склалася вельмі добра, вельмі хораша, і каб вы не ведалі ніякіх праблем у вашым жыцці. Палітыка пашырэння шэрагаў у Магілёўскім раённым камітэце павінна мець свой асабісты шлях. На пасяджэннях 3-й агульнапартыйнай канферэнцыі ў Мінскім гарадскім камітэце было зацверджана рашэнне аб стварэнні асобнага шляху ў палітыцы. У гэтай палітыцы. Гэта рашэнне павінна быць абмеркавана на апошнім пасяджэнні канферэнцыі ў Магілёўскім райкаме, якое і, дарэчы, запланавана на сённяшні дзень. Таксама, на мой погляд, неабходна актывізаваць у райкаме агітацыйна-прапагандысцкую працу сярод чальцоў райкама. У Мінску таксама вышэйшае кіраўніцтва грамады плануе праводзіць гэту працу ў шэрагах Мінска райкама. У заключэнні адзначу, што падрыхтоўка да 14-го з'езда грамады вучняў ёсць асноўная задача сённяшняга з'езда чальцоў Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў, каб прадэманстраваць усім нашу зладжанасць, дакладнасць і упартасць
у барацьбе і ў дасягненні сваіх ідэй. Паважаныя сябры, зараз дазвольце перайсці да павесткі дня нашага аб'яднання. На павесткі дня з'езда Магілёўскага раённага камітэта. Як я ўжо падкрэсліваў у сваім дакладзе, які я толькі што агучыў перад вами, мы сёння павінны разгледзець павестку дня 13-го з'езда нашага аб'яднання. Для чаго гэта робіцца? Для таго, каб зацвердзіць сёння спіс дакладаў ад Магілёўскага раённага камітэта на 14-й з'езд, які пройдзе ў Мінску, якія вы запішыце і якія мы пачуем на тым мерапрыемстве. Дазвольце мне зараз звярнуцца да павесткі дня 13-го з'езда. Так, под номером 2 тэмы дакладу дэлегатаў. На мінулым з'ездзе мы пачулі Даніла Максакова з ягоным дакладам аб дзейнасці Магілёўскага раённага камітэта грамады. І пачулі Лізавету Александровну Гаўрушка, таксама, якая падрыхтоўвала даклад аб дзейнасці Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9 класа першага склікання. Увогуле было 2 даклады ад Магілёўскага райкама. Як вы лічыце, ці трэба нам павялічваць гэтую лічбу, або зменшыць яе, або каб яна засталася? Каб яна засталася? Калі каб яна засталася, давайте тады прагаласуем. Хто за тое, каб 2 даклады было падрыхтавана ад Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў на 14-й з'езд нашага аб'яднання, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякуй. А цяпер, паважаныя дэлегаты, зараз ужо канкрэтна пяройдзем да афармлення спісу гэтага дакладу. Як я ўжо казаў, назвы я прыводзіў ужо. Лізавета Александровна Гаўрушка рыхтуе даклад. Ён так і застаецца, але ці вы хочаце змяніць яго? Так і застаецца. Добра. Значыць, аб дзейнасці Магілёўскай мясцовай рады грамады вучняў 9А першага склікання і Даніл Максаков аб дзейнасці Магілёўскага раённага камітэта грамады ў перыяд з 13 па 14 з'езды аб'яднання. Паважаныя дэлегаты, прашу галасаваць за спіс, за гэты спіс. Хто за, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякуй. Паважаныя сябры, дзякуй вам вялікі за тое, што вы сёння так папрацавалі. Гэтыя аб'ёмы невялікія, але ўсё ж такі мы штосьці за сённяшні дзень зрабілі. Асноўная праца сёння застаецца на апошняе пасяджэнне 3-й агульнапартыйнай канферэнцыі ў нашым райкаме. Мы ўжо доўга чакалі, каб закрыць канферэнцыю ў нашым раённым камітэце, бо ў Мінску мы ўжо ўсю асноўную працу мы скончылі. Таму засталося скончыць працу ў Магілёўскім раённым камітэце. І я лічу, што сённяшні дзень з'яўляецца добрым прыкладам, добрым выпадкам для таго, каб зрабіць усе стаячыя перад намі справы, усе справы перад Магілёўскім раённым камітэтам грамады, усе справы па палітыцы пашырэння шэрагаў нашага аб'яднання. Дзеля таго, каб у будучыні працягнуць сваё развіццё, каб у будучыні пабудаваць школьную дэмакратыю у большасці школ Беларусі і дзеля таго, каб дасягнуць сваіх мэтаў. Дзякуй за ўвагу. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дзякуй, паважаныя сябры, дазвольце мне 8-й з'езд Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў аб'явіць
гэты з'езд закрытым. Все, дзякуй за тое,